Моцны ливень са шквалістым ветрам стаў прычынай значнага пашкоджання электрычных сетак у Ляхавіцкім і Ганцавіцкім раёнах. Без электрычнасці засталіся больш за паўсотні населеных пунктаў і прыкладна столькі ж фермерскіх гаспадарак. Падрабязнасці здарэння ў наступным матэрыяле. До места працы аварыйнай брыгады УАЗик з нашай здымачнай групай не даехаў. Пасля ліўня, падчас якога выпала дэкадная норма ападкаў, тут можа прайсці толькі спецтэхніка. Дождж падмыў карані дрэў. За іх падзенне было пашкоджана 46 паветраных ліній магутнасцю 10 кВт. Абясточыліся каля 340 трансфарматарных падстанцый. За стыхіі без электрычнасці засталіся 54 населеных пункта, 16 ферм, 45 гаспадарак. В результате этих технических явлений произошло полное погашение районного центра Ганцевичи. Благодаря оперативным действиям оперативного персонала баранских литвийских сетей в течение часа 20 минут было запитано по резервному питанию. Повреждения были на двух основных линиях питания районного центра и на двух линиях 35 кВт, которые осуществляли резервное питание этого районного центра. Но благодаря оперативным действиям персонала мы смогли это быстро локализовать. Працягласць паветраных ліній электраперадач дзесяткі кіламетраў, часцяком у такіх цяжкадаступных месцах, як тут, побач з вёскай Крывошын у Ляхавіцкім раёне. Пасля парыву задача энергетикаў аперативно знайсці пашкоджанне и ликвидовать его. В этих условиях очень хорошо себя проявили наши люди. Они ответственно отнеслись к работе, находились допоздна на рабочих местах, очень грамотно выполняли быстро свои действия, благодаря которым мы смогли довольно быстро, в короткий срок устранить все повреждения. Над ліквідацыяй наступстваў ліўня у Ляхавіцкім і Ганцавіцкім раёнах працавала 22 брыгады. На дапамогу мясцовым энергетыкам прыехалі калегі з Бярозы.